Узаемадзеянне глюкозы з гідраксідам медзі-2. Абсталяванне і рэактывы. Штатыў для прабірак, прабіркі. Трымальнік для прабірак, спіртоўка, запалкі, водныя растворы, глюкозы, меднага купарвасу і шчолачы. Выкарыстоўваем раствор гідраксіду натрыю. Абавязкова выконвайце правілы бяспечных паводзін. Узаемадзеянне глюкозы з гідраксідам медзі-2. Для атрымання асадку гідраксіду медзі-2 у прабірку наліваем 2 кубічныя сантыметры раствору гідраксіду натрыю. Затым дадаем крыху раствору сульфату медзі-2. У выніку рэакцыі назіраем выпаданне блакітнага асадку гідраксіду медзі-2. Дабаўляем у прабірку 2 кубічныя сантыметры раствору глюкозы. Асадак гідраксіду медзі-2 раствараецца. Раствор набывае васількова-сіні колер. Нагрэем змесціва прабіркі над полымем спіртоўкі. У выніку рэакцыі назіраем з'яўленне асадку спачатку жоўтага, а затым чырвонага колеру. Растлумачце з'явы, якія вы назіралі. Напішыце ўраўненне рэакцыі сульфату медзі-2 з гідраксідам натрыю, а таксама напішыце ўраўненне акіслення глюкозы гідраксідам медзі-2 пры награванні.